Добрый дзень, паважаныя сябры. Урок беларускай мовы. Тэма урока словы, якія называюць дзеянні прадметаў. Практыкаванне 159. Да слоў з левага слупка падбярыце па сэнсе словы з правага слупка. Дзеці што робяць? Што дзеці могуць рабіць? Што яны робяць? Бегаюць. Што робяць? Гуляюць. Што робяць? Катаюцца. Звярніце ўвагу, у нас сёння з'явіліся пытанні, што робяць. Дзеянні нашых дзяцей, што яны робяць? Вецер, што робіць вецер? Свішча, вые, дзьме. Дзеянні ветра, ён вонь што можа рабіць? Сонейка, што робіць? Што можа сонейка рабіць? Свеціць, грэе, прыгравае. У нашым практыкаванні 159 з'явіліся новыя пытанні. І мы, калі адказалі на гэтыя пытанні, то атрымалі словы, якія нам называюць дзеянні прадметаў, што прадметы робяць. І так, словы, якія называюць дзеянні прадметаў, на якія яны нам пытанні адказвалі? Што робяць, што робіць, можа, што зробіць? Пытанняў шмат. І так, дзеянні прадметаў адказваюць на пытанні, што робіць, што зробіць, што раблю, што робіш. Мы такія словы будзем падкрэсліваць двумя рысачкамі. Так. Ось так падобна. Итак, давайте замацуем то, што мы з вами зрабілі. Чытаем правіла. Словы, якія называюць дзеянні прадметаў, адказваюць на пытанні, што раблю, што робіш, што зраблю, што зробяць і іншыя. Напрыклад, чытаю, чытаеш, ты чытаеш, напишу, я напишу, напишуть, это можа яны напишуть.